У гэтым відэо пераказ апавядання Максіма Гарэцкага «Роднае карэнне». Твор увайшоў у зборнік пад назвай «Рунь», які ўбачыў свет у 1914 годзе. Цікава, што персанажы апавядання «Роднае карэнне» спісаны з рэальных людзей, сваякоў і суседзяў Максіма Гарэцкага, жыхароў вёскі Малая Багацькаўка. А галоўны герой твора Архіп Лінкевіч нечым нагадвае самога аўтара. Пачынаецца апавяданне з таго, што студэнт-медык Архіп Лінкевіч чытае ліст ад бацькоў. Пры гэтым са зместам ліста мы знаёмімся не спачатку, а з таго паведамлення, якое ўзрушыла і зацікавіла Архіпа. Бацькі пішуць сыну, што яны баяцца жыць у новай хаце. Архіп, які чытаў ліст, лежачы на канапе, на гэтым месцы прыпыніўся. Абтрос попел з папяроскі і буркнуў сабе пад нос: што за дзіва? А затым Архіп зноў пачаў разбіраць нечытэльныя закарочкі ў лісце. Відаць, іх выводзіў пад дыктоўку за сялянскі пачастунак і 5 капеек нейкі не вельмі здольны пісака. Архіп задумаўся пра беларускую вёску, пра тое, што ў свеце ўсё мяняецца, у небе ўжо аэрапланы лётаюць, пад вадой людзі жывуць, хутка навучацца чалавека замарожваць, а потым зноў яго аджыўляць. А вось у беларускай вёсцы ўсё, як і было калісьці, нічога не мяняецца. Вось людзі ў 20 стагоддзі баяцца жыць у новай хаце, напэўна, чэрці не даюць, думаў студэнт. І як пацвярджэнне сваіх думак ён прачытаў далей у лісце, што бацькі ўжо і святара запрашалі, каб той новую хату асвяціў, але нічога з гэтага не выйшла. Хтосьці асеў там і не дае начаваць. Аднойчы пасля доўга працоўнага дня лёг у новай хаце на печы адпачыць батрак, гэта значыць наёмны сельскагаспадарчы работнік. І вось пасярод ночы бацька Архіпа Нупрэй, які разам з жонкай спаў у старой хаце, учуў, што нехта стукае ў вокны і крычыць: гэта быў батрак. Ён выбег з новай хаты, таму што яго нібыта хтосьці з печы зваліў. Хтосьці пацягнуў яго за ногі і кінуў на падлогу. У якасці доказа батрак паказаў свой збіты бок. Архіп адарваўся ад ліста і падумаў: вось жа прыдумляе, сам недзе пабіўся з хлопцамі, а расказвае тут пра нячысціка. Затым Архіп падумаў, што і сам ён калісьці верыў у падобныя гісторыі. Вось жа верыў ён калісьці, што дзед Міхалка быццам бы некалькі год ваўкалакам бегаў. І што за народ наш беларусы, задаецца пытаннем студэнт. І вырашае, што як стане ён доктарам, то абавязкова будзе працаваць у Беларусі і збіраць матэрыял аб духоўным жыцці свайго народа, каб лепш яго разумець. Але на гэтым гісторыя з дзівоцамі ў новай хаце не скончылася. Бацька пісаў сыну ў лісце, што нядаўна вырашыў ён сам удваіх з батраком начаваць у новай хаце, і зноў з'явіліся нячысцікі. На батрака быццам бы нехта узваліўся і пачаў яго душыць, а Архіпаў бацька Нупрэй заснуў на зэдліку, а прачнуўся чамусьці пад ім. Чытаў усё гэта Архіп і адчуваў, як у яго душы пачынала капашыцца нешта страшнае, таемнае, шчыра беларускае. Нездарма ж ён быў падобным да свайго дзеда, у душы якога цудоўным чынам спалучалася моцная вера ў Бога з верай у лесавікоў і іншых міфічных персанажаў. Бацька пытаўся ў сына, што ж рабіць, ужо і псалтыр чыталі, і псалмы спявалі, але ўсё дарма. Хтосьці пасяліўся там у новай хаце і не дае спакою. І тады Архіп вырашыў, што паедзе ён сам у родную вёску і паглядзіць, што там робіцца. Тым больш, што зараз у вёсцы, напэўна, рай, столькі яблыкаў, агуркоў, маліны, грыбоў, ды і бацькі, канешне, будуць рады сыну. Да бацькоўскага дому Архіп Лінкевіч дабіраўся спачатку цягніком, а потым на фурманцы. Яго вёз булагольшчык, гэта значыць той, хто займаецца перавозам грузаў альбо людзей на фурманцы. І Архіп атрымліваў асалоду ад гэтай паездкі. Пачынала цямнець, і гэта быў час жніва, людзі вярталіся з поля, дзяўчаты жнеі спявалі. І навокал было так прыгожа, Архіп глядзеў на ўсё гэта і думаў, разважаў, як будзе выглядаць яго краіна праз 200, 300, 400 год. Бо калісьці тут былі непраходныя лясы, і людзі пням маліліся. З таго часу лясы ім паўсякалі, і жылі тут людзі, і ваявалі. Шмат костачак маскоўскіх, польскіх, казацкіх палягло ў тутэйшых мясцінах. Раптам думкі Архіпа перапыніў булагольшчык. Ён расказаў студэнту пра то, што на месцы таго балота, што злева калісьці быў горад, а потым ён праваліўся пад зямлю.
і цяпер у купальскую ноч можна пачуць падземныя званы. А бывае такое дзіва, на балоце з'яўляюцца час ад часу нейкія маленькія агеньчыкі, гавораць, быццам бы тут схавана шмат грошай і на іх налажылі нейкае закляцце. Не паспеў балагольшчык дарасказваць усё, што хацеў пра гэта зачараванае месца, як раптам яны ўбачылі. Далёка у полі успыхнула нейкае полымя, а потым постаць, падобная на чалавечую, прабегла туды і назад. Яшчэ ў некалькіх месцах успыхнула полымя, і балагольшчык замаўчаў ад страху. Архіпу таксама стала не па сабе, ён падумаў, што за чартаўня. Далей да самага бацькоўскага дома Архіп ехаў моўчкі, а балагольшчык больш таксама не прамовіў ні слова. На наступны дзень Архіп спаў доўга, а калі нарэшце расплюшчыў вочы, адчуў, што ў хаце пахне блінамі. Яму было спакойна і радасна. Затым яго ўвагу прыцягнулі галасы, якія даносіліся са двара. Ён прыслухаўся. Аказалася, што мінулай ноччу хтосьці спаліў сельскагаспадарчыя прылады, якія вяскоўцы пакінулі ў полі. І тут да Архіпа дайшло. Дык вось адкуль было тое полымя. І нячысцік тут ні пры чым. А затым маці паклікала снедаць, яна паставіла на стол бліны, скавараду з яечняй, а бацька прынёс паўбутэлечкі. І яны селі і гаманілі аб тым, аб сім і аб усім. Дзень мінуў хутка. Архіп схадзіў у лес, у поле, наведаўся да сваякоў, абгледзеў сад. Калі надышоў вечар, ён вырашыў, што начаваць будзе ў новай хаце. Бацька пайшоў разам з сынам. Новая хата была пабудавана у тым ліку і на Архіпавы грошы, якія ён зарабляў тым, што даваў урокі. Бацька лёг спаць на печы, а Архіп на лаўцы ля акна. Но прэй заснуў хутка. Архіп жа доўга ляжаў і разважаў аб тым, што навука не на ўсё дае адказы. Ён успамінаў, як з ахвотай пачынаў вучыцца. Ён думаў, што ў кніжках пра ўсё напісана і, што праўда, ён знайшоў адказы на многія свае пытанні. Але разам з тым ён зразумеў, што пэўнасці няма ніякай. На ўсё на свеце знайсці адгадкі не можна, шукаць і не шукай, падумаў Архіп. І так, разважаючы пра навуку, пра Бога, пра чарцей, Архіп непрыкметна заснуў, а тым часам збіралася бура, грымеў гром і бліскала маланка. І Архіпу прысніўся лес, вось бліснуў агеньчык пад кустом, а потым другі, трэці, і вось паўсюль ужо агеньчыкі. Гэта ж купальскія чарвякі свецяцца, падумаў Архіп, значыць, няма чаго баяцца. І тут каля яго прыляцеў кажан. І Архіп адразу ж падумаў, галоўнае, каб ён волас з галавы не забраў і не занёс на якое-небудзь сухое, старое дрэва. Бо тады, Архіп ведаў дакладна, ён і сам захварэе і пачне сохнуць, як тое дрэва, пакуль не памрэ. Потым лес расступіўся, і Архіп аказаўся на нейкай палянцы, а перад ім іх новая хата. Стаіць на адной назе, круціцца, верціцца. Потым загучала жалобная музыка, спявалі на розныя галасы, спявалі пра мінулае. Адзін голас спяваў пра долю-нядолю, другі гучаў незадаволена, а трэці, кволы галасок, нібы Богу маліўся. І тут Архіп раптам апынуўся ў хаце, убачыў, як падлога ля печы расступілася, адтуль паказалася труна. Архіп ад моцнага удару грома прачнуўся, і ён убачыў, як бацька саскочыў з печы і закрычаў, пярун ударыў гарым. Яны ледзьве паспелі выскачыць у вакно, а хата згарэла. Людзі, якія збегліся, убачыўшы пажар, стаялі цяпер і гаманілі пра тое, што, напэўна, у новай хаце Лінкевіча ўсё ж такі былі нейкія злыдні. А таму няма чаго клапаціцца, што хата згарэла. Галоўнае, што людзі жывыя засталіся. Пазней бацькі атрымалі грошы па страхоўцы за новую хату, але зноў будавацца пакуль не спяшаліся. Архіп дапамагаў бацьку па гаспадарцы, працаваў на сенакосе, а Нупрэй глядзеў на сына і радаваўся. Малады, прыгожы, вучоны, добры, а галоўнае, мужикоў не цураецца. Архіп жа бачыў, што ўсе вакол вяскоўцы жывуць сабе спакойна і не ламаюць галаву над пытаннямі, адказаў на якія не знайсці. Яны быццам бы проста ведаюць, што нячыстая сіла існуе, але што ім да яе, пакуль яна ім не дакучае. За штодзённай сялянскай працы Архіп таксама часам забываўся думаць і разважаць пра гэтае таемнае. Ён з задавальненнем працаваў і не толькі працаваў, але і сустракаўся са сваімі вясковымі сябрамі, з ахвотай з імі спяваў і танцаваў. І так праходзіла лета. Аднойчы Нупрэй гаманіў са сватам Яхімам і кумам Міхасём. Яхім сказаў Нупрэю, што трэба берагчы Архіпа, бо мала хто з сялян у вучоны выбіваецца, а у каго атрымліваецца выбіцца, то
цяжка таму бывае прыжыцца ў гэтым новым свеце, таму што глыбока ў іх сядзіць роднае карэнне. І ў Архіпу таксама сядзіць гэтае роднае карэнне. А кум Міхась выказаў свае думкі, як цяжка бывае бацькам паставіць на ногі сына ці дачку, а ў выніку часта так здараецца, што тыя забываюць пра сваіх старых бацькоў. Архіп, канешне, не такі, дадаў Міхась. Затым успомнілі пра пана Беляеўскага, які прыязджаў неяк у вёску з Пецярбурга. Ён чалавек вучоны, але таксама любіць паразмаўляць з сялянамі. Таму што і ў шэрага на выгляд селяніна душа можа аказацца надзвычай прыгожай. Потым старыя зноў пабедавалі пра тое, што вельмі часта здараецца так, што сялянскія дзеці, вывучыўшыся, забываюць пра родны куток, губляюць сваё роднае карэнне. Але чаму так? Палякі, латышы недалёка адсюль, але, здаецца, у іх усё інакш. Не адракаюцца яны ад роднага, ад свайго. Архіпа чакала вучоба, летнія дні дома праляцелі хутка, і калі надышоў час, студэнта на чыгуначную станцыю павёз дзед Яхім. Дарога праз лес увосень была небяспечнай, непадалёк вадзіліся ваўкі, і Яхім добра пра гэта ведаў. Але ён не хацеў пужаць Архіпа, а таму проста ціха ехаў і спадзяваўся, што ўжо хутка пакажацца поле. Раптам завылі ваўкі. Дзед супакоіў студэнта. Падумаеш, падыдуць, паляскочаць зубамі і пойдуць. Не сказаць, каб пасля словаў дзеда Архіп уздыхнуў з палёгкай, але ён проста ціха ехаў і чакаў, што будзе далей. А што тут зробіш? Выбеглі ваўкі, і некаторы час яны беглі побач, нюхаючы конскія морды. А потым, калі лес пачаў радзець, ваўкі паступова адзін за адным зніклі. Архіп паглядзеў на дзеда, і што гэта такое было. А дзед адказаў, што, думаеш, я чараўнік які? Справа вось у чым. Калі ваўкі моцна галодныя і раз'юшаныя, ім быццам бы ад злой радасці пасці сціскае, яны не могуць расцяць зубы, падбягаюць да сваёй здабычы, але хапіць яе не могуць. І пра гэты факт Яхім добра ведаў яшчэ з маладосці. У маладыя гады ён часта пасвіў статак ля лесу, дзе вадзіліся ваўкі, і бачыў, як ваўкі, галодныя, раз'юшаныя, выбягалі, хацелі схапіць жывёлу са статка, але ў іх нічога не атрымлівалася. Відаць, такія ж моцна галодныя ваўкі зараз і выбеглі, падбеглі да іх. І дзеду са студэнтам проста пашчасціла, што з імі здарылася тое, што яны не змаглі расцяць зубы. А на усялякі выпадак у Яхіма была напагатове яшчэ і сякера. А ўсё ж такі чараўніцтва існуе, запытаўся Архіп у дзеда, і Яхім адказаў, колькі трэба ведай, а ў вялікае не залазь. Тут не ўсё так проста. Але Архіпу ўсё ж такі было цікава, няўжо таксама Яхім думаў і ў маладосці, няўжо яму не хацелася спазнаць неспазнанае. І Яхім замест адказа расказаў Архіпу гісторыю, як аднойчы ў маладосці апоўначы ён аказаўся ля могілак, і ён ведаў, што на тых могілках ёсць свежая магіла. Нядаўна пахавалі войта, жорсткага чалавека. Яхім забараняў сабе глядзець у тым накірунку, дзе была гэтая магіла, але ў нейкі момант ён усё ж такі не ўтрымаўся, зірнуў і ўбачыў над насыпам белую здань. І, вядома ж, ён моцна спужаўся. І толькі праз 20 год Яхім даведаўся ад пана Беляеўскага, што падобнае даводзілася бачыць і іншым, і гэта з'ява мае навуковае абгрунтаванне. Аказваецца, калі чалавек тлее ў зямлі, з яго праз зямлю пачынае выходзіць фосфар, і што дзіўна, гэты фосфар набывае абрысы пахаванага чалавека. Так што, магчыма, праз некаторы час мы атрымаем тлумачэнне і на іншыя пытанні, якія зараз здаюцца нам незразумелымі, заўважыў дзед Яхім. А Архіп падумаў пра сябе, іж які дзед, нездарма ж ён некалі ў базыльянцу вучыўся ў Мсціслаўі. Яны ўжо амаль пад'ехалі да станцыі, і дзед Яхім на развітанне даў Архіпу свой наказ. Першае, чытай у кніжках і ў разумных людзей, пытайся, як даўней нашыя тутэйшыя людзі жылі. Другое, часцей залятай у роднае гняздзечка. І яшчэ, часцей пытайся ў сябе, а можа зараз у кагосьці і скарынкі хлеба няма. Ведай, што адным енкам і стагнаннем людской бядзе не дапаможаш. І помні, што каб другога вызваляць, трэба самому крэпкім быць. І тут пад'ехаў цягнік. Студэнта чакалі горад і навука. На гэтым усё. Пішыце ў каментарах пераказы яшчэ якіх беларускіх апавяданняў вы бы хацелі ўбачыць на канале.